Каласіцца свет штучнага інтэлекту, і мы з радасцю вам аб гэтым распавядаем. Вітаю ў спецвыпуску каласоў, дзе мы размаўляем з цікавымі беларусамі з зусім розных галін пра тое, як шаі мяняе іх свет. І сёння ў мяне асаблівы госць, Валентин Завадскі. Валік — гэта чалавек, які пачаў праграмаванне яшчэ ў школе ў 16 год. Пазней збудаваў сваю, даволі вядомую кампанію ў Менску Ruberoid Labs, а цяпер працуе над сваім шаі-праектам, які называецца Ivy. Ідэя праекта — кажаш ідэю голасам і атрымоўваеш на выхадзе контент у сваім стылі прапрацаваны шаі. Для мяне гэтая размова вельмі асаблівая і асабістая. З Валікам я пазнаёміўся праз курсы па Ruby on Rails. Гэта такі фреймворк для веб-аплікацый. Яшчэ ў Будуіры. Мы вучыліся на той самай спецыяльнасці, Валік быў старэйшы і праводзіў гэтыя курсы бясплатна для ўсіх жадаючых. І гэта вельмі моцна паўплывала на маё жыццё. Пасля гэтых курсаў я працаваў Ruby-распрацоўшчыкам 6 год. І нават цяпер, у тыя рэдкія моманты, калі я пішу код, я пішу яго на Ruby. Пра шлях Валіка, пра вайб-кодінг, пра прыгожыя мовы і ці яны ўвогуле нам яшчэ патрэбны, мы будзем размаўляць у гэтым выпуску. У меня есть таксама персанальная гісторыя, як мы пазнаёміліся, але мы пачнем з таго, што мы просім цябе самога прадставіцца, як ты сам хочаш, хто ты, што ты, бо калі шукаць, хто ты, то Клод аддае вось прыкладна такі спіс таго, чым ты займаўся ці займаешся, таму, калі ласка, калі ты можаш сам сфармуляваць, хто ты, чым займаешся, было б добра. Я 100% распрацоўшчык, так, або інжынер, або не ведаю хто, як гэта называць, але я ўжо, не ведаю, 15 гадоў прафесійна і больш, чым за 20 гадоў непрафесійна. Ну, в сэнсе, што грошы я зарабляю 15 гадоў за тое, што пішу код і разбіраюся ў нейкіх сістэмах, а пачаў я гэта, мне падаецца, гадоў у 15-14. Гэта ўсё яшчэ вельмі позна. Ну, то есть, я ведаю людзей, які пачалі там неяк займацца камп'ютерамі, я не ведаю, в 5 гадоў. Там, не ведаеш. Бацька працаваў недзе ў заводзе і прынес нейкі там 6 Атара, штосьці там. Так. Вось. Я з тых, хто пачынаў з 2000 вінды, то есть я крыху пазней у гэтай зайшоў. Да і то першы там год я гуляў касынку, здаецца, в этом кампутары. Вось. Гэта там адно з тое, пра што мне ведаюць. Я таксама крыху стартапер, крыху энтрапрэнёр, крыху вось гэта ўсё. Нешта разумею пра прадукты, нешта разумею пра стартапы, нешта разумею вось пра гэта ўсё такое. Таксама я бацька 3 дзяўчын, што на самой справе складае большую частку маёй жизни быць бацькай і пісаць код. Гэта 90% того, што я раблю. Круто. У сучасным жыцці. Таксама людзі ведаюць мяне як чалавек, які у Менску рабіў Ruby Community. Я Ruby распрацоўшчык у мінулым. Да і зараз таксама. Нет, зараз ужо я распрацоўшчык на ўсіх мовах, якія. На тым, на чым мадэль распрацоўвае. На самой справе яны, па-першае, на ўсём працуюць. Так. Я б казаў на тым, што больш эфектыўна вось задачу вырашае. Вось. І што яшчэ? Мне здаецца, што ўсё. Што там яшчэ код пра мяне кажа? Яшчэ я падкасцер. Вось. Так, я яшчэ крыху падкасцер. Так, мы з маімі калегамі, сябрамі ўжо 8 год, 7 год, 8 год. Нейкая неверагодная лічба. Там, мне здаецца, 8 гадоў мы недавно святкавалі. Робім падкаст пра конф. Гэта падкаст, які робіць абгрунтоўвае прафесійныя IT-канферэнцыі. Спачатку гэта было такое, ведаеш, больш, мабыць, як гэта казаць, фармальная рэч. А зараз гэта проста нейкі клуб, дзе нам проста цікава сустракацца раз у некалькі тыжняў і размаўляць адзін з адным. Канферэнцыя — гэта больш нейкі там фармат, які мы придумалі, таму што навінны фармат, ён зразумелы, ён заўжды ёсць, ён там кожны можна рабіць. А вот нам падавалася, што канферэнцыя — это тое, где
людзі не глядзяць канферэнцыі, будзем шчыры. Так, і нам было цікава паглядзець, што гэтага можа атрымацца. Круто. Наконт канферэнцыі я згодны. Нават калі ты туды ідзеш, ты ўсё роўна хутчэй размаўляеш з людзьмі, чым слухаеш даклады. Ну так, а людзі рыхтаваліся, там нейкія адбіралі даклады, такія, а як? Чаму ніхто гэта не глядзеў? Людзі часам месяц рыхтуюцца. Нават перад мітапам, я тут быў на адным мітапе, я месяц хваляваўся, там у выніку все піва пілі, і ніхто мяне не слухаў. Таму класна. Спасылачкі дададзем у апісанні. Вы ўсё яшчэ выходзіце раз на 2 тыдні, стабільна, все добра. Слухай, апошні час не так стабільна былі нейкія там гэпы. Гэта ўсё-таки, ты ведаеш, такое рабіць падкаст. Падкаст — гэта вельмі цікавая рэч, дзе ты просто вось раз 2 тыжні нешта запісаў, і потым там раз у год тебе сустракае чалавек такі, а я вас слухаю. Такой, потому что там няма ніякай там працы з аўдыторыяй, там ты не бачыш людзей, якіх ты просто вот нешта кажаш у мікрафон, потым выкладаеш. Плюс у нас такой фармат яшчэ вельмі цяжкі, то есть там 1,5-2 гадзіны размаўляем, і в сучасным свеце уже 2 гадзіны гэта шмат. Людзі не глядяць нешта такое 2 гадзіны, гэта too much. Або гэта вельмі асаблівыя людзі, таму так. Але мы збіраемся. Некаторы момант мы просто вырашылі, што нам цікава быць вось разам і нешта размаўляць. Такі сяброўскі кол, які вы потым выкладаеце таксама, каб людзі, якім цікава могуць. Нешта такое, так, нешта такое. У нас ужо там крыху больш, чым там было раней вядучых, таму што все-таки трэба рыхтавацца да гэтага. То есть как бы абуртаваць канферэнцыю трэба паглядзець. То есть вам трэба там 2-3-4 гадзіны падрыхтавацца, потым 2 запісацца, гэта 6 гадзін, гэта как бы шмат. Такое. Звычайна там людзі, мы все глядзім на 2х дакладных. Таму там не 2-3 гадзіны, там, мабыць, там 2 гадзіны, але таксама это 4 гадзіны ў 2 тыжні. Потым людзі слухаюць гэты падкаст яшчэ 2х, і агулам вось атрымоўваецца AI summary, так сказать. Но цікава, так, мне падаецца, мы запісалі 178 эпізодаў, 179, і я 100% упэўнены, што я шмат чаго дазнаўся вось праз падкаст. То есть гэта такое месца, дзе дазнаўся рэчы, якія я б ніколі не ведаў, калі б не хадзіў на падкаст. Ці было нешта практычнае, ці хутчэй так? Шмат практычнага, шмат inspiration, то есть то, што тебе вдохновляе, то есть розныя на самой справе. Окей. Давай трошки затрымаемся яшчэ на тым, што ты бацька, і ўжо пойдзем у бок шаі. Мне цікава, так? Я не ўпэўнены, якога ўзросту твае дзеці, але я думаю, што з некаторымі з іх ужо... Лёгка, у меня 2-4-8 гадоў. 2-4-8. Напэўна, са старэйшай з дачок вы ўжо размаўляеце пра шаі. Ёсць у мяне такія меркаванні, ці не? Што як увогуле, ці ўплывае неяк шаі на тое, як растуць твае дзеці ўжо цяпер? Слухай, гэта, то есть размаўляем у сэнсе, там, я распавядаю, што гэта ёсць, яна крыху ведае, што это ёсць, але ці выкарыстоўвае яна его пакуль не. Мне все яшчэ, яна яшчэ крыху маленькая, так, то есть вось такой вось узрост, калі ты ўжо крыху дарослы, крыху маленькі, не зразумела, і ў мяне няма там чата GPT, якім яна там неяк размаўляе. Яна размаўляла з нашым прадуктам некалькі разоў, просто б было цікава, там задаваў нейкія пытанні, там, і на такі мы дойдзем яшчэ туды. Так, мы працуем, ей было цікава, там распавядала нейкія там пытанні пра школу. Там вось нядаўна у нас у Тэсле з'явіўся Грок, я не ведаю, ведаеш ли ты, што ён з'явіўся ў Европе. Раней ён быў у США, вот яны даведалі до Европу, і я зараз з Гроком размаўляю ў Тэсле, і мы таксама разам размаўляем з Гроком у Тэсле. Напрыклад, вот, мне даецца, у нядзелю мы ехалі, і мы пыталіся, што гэта было? Мы пра зоапарк размаўлялі. Так, пра зоапарк, і вось колькі ёсць ли жывёлы, якія засталіся толькі ў зоапарку. Самой справе ёсць. Або, прыклад, там мы размаўлялі, сколько вот красных панд, чырвоных панд засталося ў свеце. Окей. Усяго 10 тысяч. Карацей, вот такія рэчы. То есть, как бы ён ёсць у яго жыцці, але нават я бачу, што ў школы пакуль няма
адназначнага меркавання, як гэта павінна выкарыстоўваць. Таму што ёсць, мне даецца, крыху то есть есть недавер, что ты дашь ChatGPT ребенку и далей что будет. То есть треба не контролировать, а как это контролировать, и вот это все такое. То бок ты хочешь сказать, что не списывают домашки пакуль с ChatGPT дети во возрасте 8 году? Просто не робіць домашки цалкам. Не, в сэнсе, что списываюсь, напэўна, и просто что таксама есть калькулятор, напрыклад, так, то есть это ж таксама пытанне, где есть математика, есть калькулятор, навошта тебе вось там запамінаць гэту таблицу, ты можешь просто вось 2 на 7 и вось поехал. Але это все такое незразумелае. 100% я буду нейк знаходзіць сродкі яе пазнаёміць з ШИІ, пакуль просто не веду як. Okay. І навошта? То есть пытанне, якое на мяне... То есть лепшае нас задаць пытанне мне, і мы іх нейк там паразмаўляем з ёй на гэту тэму. То есть это таксама нейкі бондинг, што яна просто будзе ігнараваць. 100%, так. Але я думаю, што чым старэйшая яна будзе, можа менш ей будзе хацецца размаўляць з табой больш. 100% незалежна ад ШИІ. То есть там в узросце 14 гадоў, калі тебе кажуць добрай раніцы, гэта ўжо будзе там нейкае свята. Таму там гэта норм. Але з цікавых прыкладаў, напрыклад, як мае калегі таксама выкарыстоўваюць ШИІ і таксама праводзяць час разам, яны, напрыклад, вайб-ходзяць нейкія гульні разам. Я не ведаю, наколькі твоя дачка ў гульні, і ці гэта падабаецца, так? Але вось у меня прям калега паказваў, што яны з дачкой на вайб-ходзілі за выходныя. Так што там нейкая гульня, хтосьці там бяжыць, нешта збірае, і агулам вучыць даволі цікава. Да, я ведаю нават некалькі цікавых рэчаў. Першае, я таксама жадаў на вайб-ходзіць паруашку для дачкі, каб яна памочь ёй з матэматыкай. Вось мы нават на стале, калі вы глядзіце нас на відео, вось это вось мы тут вырашаем нейкія матэматычныя штукі. Вось яна, ведаеш, там я навучаю там вялікія лічбы памнажаць на іншае. Вось, але просто няма часу. У меня все 3 дачкі, гэта таксама цяжка. А па-другое, я ведаю, што цікавая рэч, гэта ты забараняеш дзецям гульні больш чым гадзіну у дзень, але анлім на тыя гульні, якія яны самі зробяць. Сам говоря, калі ён зробіць вось некую гульню, он можа гуляць вось колькі ён пажадае. Вот такой цікавы тоже кейс. Так, цікавы матыватар, сапраўды. І астатняе пытанне пра дачок. Як ты думаеш, ці астатнія дзве дачкі, якім зараз 2 і 4, яны пачнуць скарыстацца ШИІ раней, чым старэйшая дачка? Ці ты бачыш, што, не ведаю, праз год усе дзеці будуць карыстацца ШИІ, што гэта будзе настолькі вялікая частка жыцця ўсіх, ведаеш, што нават маленькія дзеці ўжо будуць у гэтым. Не ведаю, што ў школах... Ведаеш, а вот што такое карыстацца ШИІ? Давай попытаемся гэта неяк... Все ж таки, я думаю, чаты хутчэй за ўсё так, ці голасам. Пачакай, чаты дзеці не. Таму што яны не... То есть яны яшчэ не вельмі ўпэўнена пішуць і чытаюць. То есть яны чытаюць і пішуць недзе вось каля 7-8 гадоў. То есть так, голасам так, але па-першае, не забывай, што дзіцячы голас ён вельмі адрозніваецца ад тое, на чым навучаліся мадэлі. Окей. То есть ты дзяцей нават дарослыя не панімаюць, калі там ты бацька і маці, што ён кажа, таму што ў іх ёсць нейкае там сваё вымаўленне, нейкія свае там назвы рэчаў. Таму да 5 гадоў гэта цяжка нават для AI зразумець. Там яшчэ ёсць моўны таксама крыху штукі, так, то есть калі ты там на ангельскай замаўляеш, што гэта добра, калі ты на рускай гэта менш добра, калі ты на беларускай это зусім ніяк не працуе, калі ты замаўляеш на партугальскай, еўрапейскай, гэта таксама вельмі дрэнна працуе, таму што ці выказваюць на бразільскай, партугальскай, гэта вот таксама вельмі вялікі там кавалак всего этого. Плюс для чаго? То есть якая такой вось кейс, да? То есть для нас ШИІ на першым разе гэта неяк аптымізуе, то есть нейкі там матэрыял, нейкі дадзены мы там больш эфектыўна знаходзім, арганізуем і так далее. Вучымся, так.
вучымся, але таксама не только я навучаю з AI, так, я больш там знаходжу нейкую інфармацыю або нейк там працую над ёй. Але дзеці ім няма такой патрэбы знаходзіць інфармацыю і нейк там ее там абгрунтоўваць, так. То есть якая патрэба ў дзяцей? Не тое, што ён такой. А што было бы, калі бы у 1900 там нейкім 38 годзе не забілі бы канцлера там і так далее. То есть яны іх няма такіх пытанняў, они не задаюць такія пытанні ў сябе. Таму я не ведаю, мне даецца, што яны по-рознаму гэта будуць выкарыстоўваць. Паглядзім. Таксама цікава, калі гэта все прыйдзе у такім маштабе ў дзіцячыя садкі ці ў школы. Не ведаю, калі дзеці будуць, ведаеш, сядзець ужо перад камп'ютарамі, і гэта будзе персанальная лекцыя, напрыклад, для тваёй дачкі, а для яе сяброўкі ў тым жа клясе так будзе трошкі па-іншаму гэтая лекцыя, бо яна так разумее матэматыку, а гэта я так разумею матэматыку. Таксама цікава, але пакуль такога я не чуў. Слухай, мне здаецца, я у прошлым годзе нам школа даслала, што вось яны закупілі нейкі софт, якім там AI і ўсё гэта такое. І я крыху напрягся нават такой, так, пайду, бо я хочу за софт. Там не AI. Там тое, што называлі AI 5 гадоў таму, то есть там машин-лёрнінг, які нейкім чынам крыху адаптуе матэрыял па твоё дзіцё. Вось, але я не ведаю, тебе не падаецца, што ўсё гэта штука, дзе навучанне, гэта ж вельмі складаная рэч, і ты сам гэта ведаеш, таму што ты крыху там звязаны з навучаннем, так? Яна ж не про тое, што у свеце няма інфармацыі, або мы не вельмі нейк то есть добрае яе падаем людзям, так? У свеце шмат інфармацыі, калі ты хочаш навучыцца чаму-небудзь, ты пойдзеш і навучышся незалежна ад таго, ёсць у цябе шыі, няма, па відосам на Ютубе ты навучышся. Гэта ж першая гэта пра матывацыю, пра зацікаўленасць, пра гэта ўсё. А дапамагае нам ці шыі, ці нет? Мне здаецца, што ніякай розніцы. Тут цікава, бо у мяне думкі такія, што калі мы навучымся ствараць матэрыялы персанальна, так, і, напрыклад, твоя дачка будзе даставаць, вось не ведаю, ноутбук LM, так, як генеруе, напрыклад, слайды, відэа, тлумачэнні, так, і яны будуць персанальныя для яе, то і больш цікава будзе, і матывацыі будзе трошкі больш. Не, окей. Ніякай розніцы не будзе. То есть можна там нейк праз гейміфікацыю гэта там падаваць, так, але вось я ж вельмі вялікі час то есть глядзеў на людзей, якія там станавіліся праграмістамі, там так, там раслі з джуноў там да медоў і так далей. І на самой справе все, што іх адрознівае, это тупа матывацыя. То есть калі ты вось нават не скончыў нейкі тэхнічны універ, ніколі нідзе там не ведаў нейкіх там нігдзе не слухаў пра праграмаванне, але ты супер матываваны кожны дзень працуеш, то праз 5 гадоў нават той, хто там скончыў у нему там самы разумны, ён просто прайграе. Вось. А не ведаю, матывацыя, яна для мяне вельмі незвычайная рэч. Я не ведаю, адкуда яна бярэцца ў людзях, або яна знікае. Окей. Ты лічыш, што шаі пакуль нам не дапаможа з матывацыяй? Ён можа механічна так там нейк дапамагаць нам, нейкі там сродкі гейміфікацыі і так далей, так, або мабыць, крыху больш эфектыўна. Але, напрыклад, я зараз таксама вучань, да? Я пытаюся навучыцца партугальскай мове. Так. У меня есть такая патрэба. Вось я нешта рабіў, і потым страціў матывацыю, зараз забіў, потому што я, то есть у меня няма, я не бачу, навошта я это раблю. То есть я разумею, што мне было б крыху больш цікава жыць у Партугаліі, калі б я ведаў эту мову лепш. Але ўжо там на нейкі пытанні я магу адказаць, там крыху там нешта разумею, как бы так па тэлефоне яшчэ не магу размаўляць. І вось навошта далей укладаць 3-4 гадзіны на тыждзень у гэту мову, мне не зразумела. Калі ты прыйшоў, казаў, Валік, у цябе самы лепшы AI-агент, які ведае все, што ты вось там кажаш, і там поўнасцю будзе 100% эфектыўна з табой займацца,
Нават так я б такі але это ж я ж все яшчэ трэба гэтага кента умыкнуць, патрапіць і час, займацца, навошта? І вось пытанне так, да? То есть гэта ж пра эфектыўнасць, а не пра матывацыю. Окей. Цікава. Тут ты узгадаў, што ты шмат працаваў з вучнямі, якія станавіліся джунамі ці з джуноў раслі кудысьці далей. Тут, напэўна, добры момант, каб я распавёў гісторыю, і ў мяне нават прыгатаваны жарт. Таму як я з табой знаёмы агулам? Гэта быў год 2015, мне падаецца. Я вучыўся на другім курсе універсітэта БДУІР. Мы скончылі адну і тую ж спецыяльнасць. Вось той самы VMSIS, вылічальныя машыны сістэмы і сеткі. Мне падаецца, называлася гэтая спецыяльнасць. І вось я пабачыў на калідоры корпусу нумар 4 аб'яву, дзе было напісана вельмі невядомае цікавае мне слова Ruby і нешта праграмавання і нейкая мова праграмавання. А як ты памятаеш, на VMSIS мы вучылі хутчэй асемблер, чым Ruby ці нешта. Мы пачыналі з Паскаля, мне падаецца. Ну так, мы пачыналі C, падаецца, так. Бо я вучыўся ўжо 4 гады. C. Так, у нас праграма была, можа, трошкі іншая. Карацей, я пабачыў на калідоры БДУІРа вось гэтую аб'яву і памятаю, як я прыйшоў на першую лекцыю, вы рабілі яе разам з Юрам, мне падаецца, з тваім калегам, кофаундерам, так. Вось, я памятаю, як было, тыпу, 180 чалавек на гэтай лекцыі, просто цалкам забітая аўдыторыя. Я не памятаю, ці гэта быў першы поток, мне падаецца, што так. Вось, і як было... 15 году можа быць. Так. Не, мне чамусьці так падаецца. Вось, ну і карацей, там я натхніўся, і насамрэч... Чаму таксама я тут сёння, бо ты паўплываў на мою кар'еру больш, чым хто заўгодна у гэтым жыцці. Вось, то бок, я не памятаю, ці я скончыў насамрэч той поток. На самой справе не... Так, я згодны. Я натхніўся, і мы сядзелі, я памятаю, з пацанамі потым ужо і сядзелі гэты Ruby вучылі самі, нешта рабілі самі, і далей лабы пісалі ўжо на Ruby. Вось, і потым я працаваў у Менску на Ruby, пераехаў у Варшаву, працаваў на Ruby, у такім геме, можа, ты ведаеш, Spree, такі e-commerce штука. Вось, зараз я пераехаў у Нідерланды, я таксама працаваў на Ruby, вось, і толькі цяпер я перайшоў у менеджмент. І код пішу менш, але калі пішу, то пішу яго на Ruby. Вось, цікава, мне прыемна. Я даже казаў, што на самой справе галоўнае тое, што ты можаш рабіць, калі ты нешта навучаеш, гэта не даваць інфармацыю. То есть, конечно, інфармацыя важлівая, але вось, натхненне, нейкія такія рэчы, гэта тое, што, далёка кідае людзей. Так, гэта праўда. І яшчэ ў мяне падрыхтаваны жарт, ён будзе на расейскай, бо тады мы размаўлялі на расейскай, але ты яго вельмі часта паўтараў, і я дагэтуль яго памятаю, колькі прайшло, 11 год. Какая разница между автором и соавтором? Я такая же между пением и сопением. Так. Это жарт, на самой справе, ведаеш, цікава, потому что гэта жарт майго сябра, з якім я знаёмы з 5 класа, мы все яшчэ сябруем не толькі з маім сябрам вось гэтым, а на самой справе мне вельмі пашанцела, бо усе мои сябры вот праз 2 тыжня мы будем святкаваць мой дзень народжання і яшчэ 2 другіх сяброў у Партугаліі. Сюда прыедуць там каля 15 чалавек, і вось большасць гэтых людзей будзе са школы, з нашего класа. Круто. Так, тому это жарт не мой, это жарт сябра, а мне падаецца, што ён яго атрымаў ад бацькі. Таму там гэта такой пакаленчаскі жарт. Так. Але я прям памятаю, калі мы сядзелі дзесьці ў Будуіры і рабілі нейкія лабы, ты чамусьці не памятаю ўжо кантэкст, але ты яго любіў паўтараць. Ну так. Добра, пойдзем трошкі ў бок тэхнічны, так, бо ўсё ж такі ты распрацоўшчык, інтэрпрэнёр, і мне цікава трошкі, можа, мы панастальгуем перад тым, як перайдзем да таго, як пішуць код цяпер. Ruby, напрыклад, не ведаю, 2011-12, так, вось ты пачаў пісаць. Як выглядала ўвогуле праграмаванне тады? Можа, ты нагадаеш? Мне падаецца, што ўжо ёсць слухачы, якія, можа, нарадзіліся ў тым годзе, якія ўжо пішуць коды і не ведаюць, як гэта было. Можа, мы успомнім, як пісалі код раней. Цяжка гэта неяк апісаць, як гэта было. Мне падаецца, што яно таксама выглядала і ў 2018 годзе. То есть яно неяк змянілася толькі на пачатку 20-го. Это не вельмі моцна і вельмі моцна змянілася некалькі гадоў таму, то есть года 2 таму. Вось, але гэта,
что ты просто у тебя ёсць нейкая ідэя і ты яе імплементуеш у кодзе, праграмным кодзе, ёсць фреймворкі, ёсць розныя тэхналогіі, з імі вельмі цяжка працаваць, бо яны вельмі розныя, яны заўжды там неяк абнаўляюцца хутка, трэба крыху слідкаваць за гэтым. Ёсць розны сінтаксіс, розныя языкі праграміравання, так, ёсць нейкія там базовыя прынцыпы, там сеткі, вот гэта ўсё, то есть там нейкія CPU-працэсары, і гэта вот всё нейк у цябе павінна быць нейкія веды, якія ты выкарыстоўваеш, каб нешта стварыць. Было значна цяжэй, 100%. Ruby ў гэтым плане быў больш эфектыўным, потому што ён там асноўны на прынцыпах, якія дапамагаюць тебе крыху больш эфектыўна гэта рабіць. Вось, але там таксама былі нейкія асаблівасці. Ну, нейк так. Важна сказаць, што калісьці на суразмов'ях на працу маглі пытаць пытанні тыпу, чым адрозніваецца прок ад лямбды, так? То бок настолькі трэба было ведаць. Не ведаю, мне падаецца, што зараз уже такое не пытаць, бо гэта можа не мае столькі сэнсу. Так, але калісьці трэба было памятаць вось такія дэталі. Ты ведаеш анекдот, так? Можа, нават уже не памятаю. Карацей, таксама гісторыя з старых гадоў. Калі хто не ведае, то есть у Ruby ёсць нейкія розныя там, як гэта назваць, лепш, добра, абстракцыі, так, якія дазваляюць тебе вызываць функцыі, гэта проц і лямбда, яны крыху розныя. І каб запамятаваць, чым яны адрозніваюцца, звычайна я не памятаю. То есть я вот працаваў шмат гадоў на Ruby, ты тоже такі там, потому что гэта такая мелкая рэч, якая ты не выкарыстоўваеш амаль ніколі. Але я памятаю, у нейкім году была канферэнцыя, дзе людзі зрабілі жарт, што проц і лямбда ўвашлі у бар, пасварыліся вельмі моцна, і лямбда выйшла з сябе, а проц з бара. Гэта вось пра адрозненне гэтых штук. Калі вы зразумелі гэты жарт, то можаце напісаць там у каментарах або нешта такое. Вось, але тым часам вось так было. На самой справе я вельмі хутка перастаў пытаць, чым розніца паміж вось гэтымі мелкімі штукамі. Для мяне заўжды было больш важліва пытанне, як чалавек там нешта думае, разважае далей. Окей. А цяпер, карацей, падсумаваць можна так, што калісьці мы пісалі код рукамі, і трэба было памятаць, можа, не ўсе метады, канешне, але трэба было памятаць шмат чаго, і ввогуле распрацоўка day-to-day выглядала зусім па-іншаму. Але калі цяпер мы паразмаўляем пра вайб-кодінг, так, які таксама цяпер вельмі папулярны, як бы ты сфармуляваў, што такое вайб-кодінг для тых, хто, магчыма, не ведае, ці чуў, але не разумее? Мне падаецца, што гэта крыху больш абстрактная рэч, так, дзе ты таксама маеш тую самую ідэю, якая у цябе была нават 10 гадоў таму, але ты не робіш гэта рукамі, а ты размаўляеш з нейкім AI-агентам, які робіць гэта за цябе, і ты как бы не кантралюеш гэтага агента, што ён рабіў гэта там. Потому что зрабіць гэта можна вельмі па-рознаму на самай справе, да. Агент — такая моцная машына, якая это як ведаеш, як Феррарі, мабыць, так. Можна ехаць на ёй 220, але ёсць рызыкі памерці вельмі вялікія, так. Асабліва если ехаць 220 недзе па вельмі кепскім дарогам, так. Але калі ты вельмі прафесійны, ты таксама можаш ехаць 220 нават па кепскім дарогам. А можна ехаць 50 і там вельмі павольна, і все будуць тебе зайздросціць. То есть гэта такая штука, якой ты кіруеш, і тым самым дасцігаеш нейкіх мэтаў. Ёсць нават кейсы, где у тебе ў гэтым Феррарі аўтапілот, ты просто глядзіш і глядзіш, там, як яна едзе, але шанс там памерці яшчэ больш павялічваецца, але таксама гэта больш эфектыўна, таму што гэты час можаш, ведаю, патраціць нешта іншае. Таму гэта крыху іншы падыход. Але, канешне,
Ну, конечно, вось калі ты не тэхнічны чалавек, то ты вельмі хутка разумееш, што там можна мне катаць, што гэта Феррарі, але гэта Феррарі на, ведаеш, на ручке, то есть гэта Феррарі, якое, то есть это не аўтамат, а такое, типа, Феррарі, то есть вельмі хутка, а вось на ручке, калі ты, вот, знаеш, калі ты інжынер, то ты как бы такі, ну, все добра, поехали. А калі ты ніколі не вадзіў ручку, то такой, ось, то есть там на першы ты яшчэ едзеш, там на второй уже цяжэй, а уже трэцюю ты уже не можаш выкарыстоўваць вельмі эфектыўна. Ну, карацей тым, што калі ты не тэхнічны чалавек, то ты больш верагодна там знойдзеш сваю яму на дарозе вельмі хутка, чым людзі, якія ведаюць, як гэтым карыстацца. Да, это правда. А ці можна сказаць, што ты на дадзены момант ужо вейп-кодзер? Нягледзячы на весь твой досвед? Уже гады полторы, 2. Окей. Вось, ну, прадукт, на якім мы працуем, на 98,9% напісаны не рукамі. Не ведаю, мне даецца, я, мабыць, на рукамі напісаў там 100 строчак за 2 гады, мабыць, 200. Не вельмі шмат. І больш за тое ўсё напісана голасам. То есть я размаўляю з квад-кодам і з іншымі другімі агентамі, а нават не... Ну, 95% размаўляю, 5, калі мне вельмі лень, або спіць пораз там дашка, то тады там крыху печатаю, але больш за ўсё это голас. Окей, і ты таксама сказаў так, што калі у цябе няма тэхнічнага досведу, ты прабуеш зрабіць нешта праз вейп-кодзінг, это можа выглядаць дзіўна, так, ці ты, не ведаю, ці ты робіш больш памылак. Для каго ўвогуле цяпер у 2026 годзе падыходзіць вейп-кодзінг? Ці ты б сказаў, што, не ведаю, моя мама можа ўжо пайсці, сесці і нешта на вейп-кодзіць у дадзены момант? Так, можа твоя мама. Окей, і гэта будзе... Это будет нешта нескладанае. Окей. Ну, ведаеш, то есть умоўна, там старонку, где яна выкладае там свае лепшыя фоткі бліноў, яна зробіць лёгка. Так, старонку, где там, не ведаю, трэба напарсіць навіны з 5 сродкаў з новымі рэцэптамі бліноў і вось неяк там, знаеш, знайсці нейкія штукі ўжо складаней. І вот эта вот складанасць нават там павялічваецца. Таму складана сістэмы ўсё яшчэ вельмі цяжка. І больш за тое, ну, яны вельмі, калі ты робіш іх неякасна, яны вельмі хутка, то есть чым больш праект, тым больш памылак, тым больш неякасна будзе адбывацца, тым больш цяжка ці будзе ім неяк там кіраваць. А як з бяспекай? Вось калі моя мама зробіць праект з фоткамі яе бліноў, ці будзе гэта ўжо бяспечна, ці мадэлі ўжо настолькі разумныя, каб таксама прыдумаць пра гэтую частку з твайго досведу? Што такое бяспека? Напрыклад, што, не ведаю, старонка будзе адразу абаронена ад некаторых самых такіх базавых атак. Ведаеш, гэта ж вельмі цяжкае пытанне. Так, бяспека яна ж не абстрактная рэч. Так, то есть чым больш складаная сістэма, тым больш праблем у бяспецы яе там ёсць. Але калі гэта старонка, дзе там фоткі бліноў, то гэта ж проста HTML старонка, якая ляжыць недзе там на хостинге, там, ну, все бяспечна. Але, мабыць, яе можна будзе ўстроіць wireframe, і тогда іншая маці можа там неяк паказваць, што вось мае бліны, а гэта будуць яе бліны, а будуць бліны твоей мацері на іншым домене. Але, ну камон. Ты не ведаю, ты таксама калі-небудзь у жыцці атрымліваў гэтыя вот імейлы, знаеш, гэта security. Так. Мы знайшлі, што гэту старонку можна строіць ваш iFrame, поэтому вас небяспечна. Ты такі, і што? Окей, ну, устраивайте. Это мой персональный веб-сайт, где там 3 кнопки. Ну, окей. Таму бяспека вельмі, ну, такая складаная рэч, выдаецца. Окей, калі ты пішаш складаны праект, ты сказаў, што 98-99% кода напісана клад-кодам ці іншымі мадэлямі. Што там з бяспекай таго кода, які ён робіць? Ці ты, не ведаю, ручкамі правяраеш, што ўсё бяспечна, ці ты ўжо давяраеш на дадзены момант мадэлям?
Бачыш, вельмі вялікая розніца паміж тым, как я пішу і как пішуць нейкі там продакт-менеджеры, так? Так. Тому што я пішу код неяк так, я кажу, дарагі код, сёння мы будзем рабіць фічу, дзе падчас анбординга чалавек павінен нам запампаваць сваё CV. Таму нам нужен GraphQL endpoint, у котором будзе 3 поля, у якіх буду вось гэта, потым мы на яго напішам тэст, і потым у нас будзе UI, дзе у нас будзе кампанента, якая будзе... Разумееш, да? То есть я так. я как бы кажу, якой код я павінен напісаць. Ну так, вельмі дэталёва. А продакт вось гэта не робіць, не кажа, будзе старонка, дзе павінна запампаваць CV, кропка. І вось так. там пачынаецца вялікая варыятыўнасць таго, як гэта будзе рабіцца. Таму ў маіх праектах все вельмі добра і без бяспекі, наколькі я гэта магу разумець, але от ужо людзей, які гэта не робяць, там уже есть некая верагоднасць, што там так, або вось так. Окей, цікава. Таксама пытанне было ў мяне, як ты бачыш, вось таксама гледзячы на свой досвед, куды ўвогуле ідзе распрацоўка, як будзе выглядаць жыццё распрацоўшчыка праз некалькі год? Ёсць у цябе нейкія думкі на гэты конт? Мне здаецца, цяжка гэта пытанне. То есть ці мы все будзем у офісе голасам размаўляць з камп'ютарамі? Ці ўвогуле гэта ўжо будзе не патрэбна? Ну, па-першае, мне здаецца, што голасам 100% будзе больш эфектыўна, як мне показвае мой досвед. Просто таму, што мы ведаем, што LM-кі яны пра кантэкст шмат, і калі ты можаш даць ім больш кантэксту, то яны больш эфектыўна працуюць. Вось таму гэта пра першае. Просто а якая вот розніца паміж сёння і там год назад нават тут у распрацоўцы? Ну, мне падаецца даволі вялікая. Яшчэ год таму я памятаю, што шмат калегаў карысталася курсорам альбо так. любым IDE, але ўжо сёння нашмат менш людзей увогуле глядзіць на код у сэнсе правіць яго ручкамі. Так. Вось, мне падаецца, гэта прям велізарная розніца. З год таму і сёння. Ці мы чакаем яшчэ нейкую такую вялікую змену праз год? Невядома, мне здаецца, што все вельмі незразумела, таму што нават калі, то есть цяжка, гэта заўжды гэта правіла Парэта, так? То есть мне падаецца, што мабыць мы уже 80% того, што ўжо ёсць, уже атрымалі. Так, то есть гэтыя все там, код даволі недрэнна піша код, нават уже сёння, нават пасля 10 апрэля, калі не зрабілі его вельмі тупым, ён стаў пісаць 3 разы больш дрэнна. Все яшчэ пішат, норм. Вось, мне падаецца, кантэкст Windows, то тая праблема, якая не вырашана сёння. Яна больш пра ресурсы, пра нейкія падыходы, калі можна было б весь твой праект загрузіць у LM-ку, каб яна была там добра работала, бо б яшчэ лепш. Усё яшчэ патрэбен чалавек, як гэта зразумець, выстроіць, праверыць, то есть без чого. Это все пішацца для людзей у канечным сэнсе. Патрэбна ли нам менш праграмістаў? 100% патрэбна менш. Так? То есть нейкая частка страціць працу або перайдзе ў нейкія іншыя ролі. З другой стороны, я вось недавно размаўляў з Гроком Теслі пра лошадей. Так. То есть цікавае пытанне. Зразумела, што там 100 гадоў таму, калі не было двигуноў, не было там машын, былі лошаді, так? Так. Іх было шмат. Так. То есть лошаді былі патрэбны вось ва ўсім свеце ў вялікіх колькасцяў. І мне стало цікава параўнаць, колькі было лошадзей да гэтага і колькі сёння. І вось так інтуітыўна падаецца, што там стало 10 разоў менш. Так? Вось было столькі, а вот стало там 10, а мабыць нават 100 разоў менш, тому што вось, дзе патрэбны лошадзі. І вось цікава, што не. Цікава, што мне падаецца, іх стало в 3 разы менш. Або, кажаце, не в 100 разоў. Там цяжка падлічыць усё, і цяжка гэта все
недзе знайсці, але калі нават паглядзець на рынок ЗША, што больш дакладныя лічбы можна знайсці, то мне падаецца, што было, я ўжо не памятаю лічбы, але там было 20 мільёнаў лошадзей, а зараз ёсць там нейк, але там 8 або 6 мільёнаў, то есть там, ну, то есть не 10 нават, там 4 разы. Так. І просто, ну, лошаді пачалі рабіць нейкія іншыя рэчы, так, там нейкія спаборніцтвы, так, вось там, ну, шмат чаго. Вот. І вот таксама мне падаецца, мабыць, з намі, як з праграмістамі, і мне падабаецца гэтая аналогія. Так. Ну, так, таму што мне не зразумела, якім чынам у свеце стане, знаеш, у 100 разоў больш софта, но людзей, які будуць падтрымліваць гэты софт, нешта разумець, развіваць, трэба будзе менш в 100 разоў. Так, ну, то есть 10 разоў я магу там неяк пабачыць, мабыць, там 5 дакладна, 100 не ведаю. Таму вось гэта такое пытанне цікавае для мяне. Вось, таму паглядзім. Ну, то есть, ці трэба ўваходзіць у IT, ці ўжо запозна, ўжо лепш канямі займацца? Ну, калі верыць коду, антропіку, всім чартам, то все уже там, все уже аўтаматызавалі. На самой справе, калі верыць LinkedIn, то просто ты пішаш 2 прампта у код, вось выходзіш з дому, павяртаешься через 2 тыжні, и ты миллионер. Ну, то есть там вот так все просто. То есть там просто кажешь, зарабні мне прывагу, якая робіць мне 2 мільёны ARR за 2 тыжня, і выходзіш. І там зразу все уже просто... Вот, на практице чамусь таких людей я не ведаю. Ты ведаешь таких людей? Не. Вот, ніхто не ведае чамусь, але вот уже так все робяць. Таму я не ведаю, ці трэба, ну, 100% трэба. Так? Мы ўсё яшчэ вельмі тэхналагічная цывілізацыя, вся наша жыццё залежыць ад тэхналогій, і яны будуць патрэбны. Так, просто што людзі, якія больш прафесійна кваліфікаваны, яны заўжды будуць патрэбныя. Менш прафесійныя, ну, мабыць, ім прыйдзецца зайсці ў нейкую іншую прафесію. Але мне здаецца, што па апошнія гады шмат людзей выгарала і там адкрывалі свае кавярні і там з'язджалі на фермы. На фермы, так. Вось, мабыць, гэта іх шанец, можа, такі все. Я бачу, што гэта мне не патрэбна, пайду кавярняй займацца. І, ну, я 100% падтрымліваю іх. Я люблю вельмі вялікія якасныя кавярні, якія адчыняюць былыя айцішнікі, там заўжды вельмі добра і кайфова. Окей. А у цябе ў самога такіх думак няма? Слухай, не, я той чалавек, які закахаўся ў гэты свет. Ну, то есть, цяжка казаць, калі. Ёсць 2 моманта. 100%, калі я быў падлеткам, ну, там 14-15 гадоў. Але калі паглядзець мае дзіцячыя фоткі, маё праграмаванне ў дзяцінстве, яно было з лего. Мне было шмат лего, і мне заўжды нешта там, ну, новае прыносілі, я выкідаў коробкі, выкідаў все інструкцыі і просто з гэтага ўсяго рабіў нейкія там канструкцыі. І мне таксама вельмі падабаецца, што моя дачка робіць нешта падобнае у Майнкрафце. Я некаторы момант зайшоў у Майнкрафт і хірел, наколькі яна там, ну, нарабіла нейкіх рэчаў. То есть там просто 25 нейкіх будынкаў, нейкі там, вось гэта мой ангар для жывёлаў, вось тут у меня 5-павярховы будынак, вось я сплю, і я такі, вау. Абстрактнае мысленне працуе вельмі. Так. І мне кажется, што это самае, што я рабіў у дзяцінстве, только я рабіў гэта з лего, а яна вось у Майнкрафте гэта там робіць, і там яна нават пачынаецца зранку такая, я прыдумаў, які дом сёння там пабудую, знаеце, там будаваць нейкі дом з нейкімі там верандамі. Вось, гэта цікава. Таму я з тых, хто, мне падаецца, будзе здесь да апошняга. Я нават знайшоў такую некую цікавую рэч, што шмат моих сяброў, яны гуляюць у гульні, ведаеш, там PlayStation, нешта выйшаў, пайсці пагуляць. А я колькі разоў, то есть, не спрабаваў, мне заўжды там больш, чым гадзін 6, 7, 10 уже становіцца нецікава. І я зразумеў, чаму. Таму што мои гульні — гэта праграмаванне. То есть для мяне
я нешта пабудую, нейкую ідэю, нейкую штуку, для мяне больш цікава, ніж чымось там ганяць у новую там GTA или Diablo або нешта такое. Не ведаю, чаму вось. Так, Окей, то для цябе сам працэс напісання кода ці цяпер ужо напісання з шаі мадэлямі гэта гульня. Працэс, так, ну Так. І там же есть шмат тэхналогій, які ты просто можаш пагуляцца з імі, там нешта цікавае там зрабіць, нейка аўтаматызаваць нейкія свае там штукі, працэсы. Для мяне гэта гульня. Таксама складаныя моманты, якія таксама трэба вырашыць, як у гульнях таксама трэба кагосьці перамагчы, то таксама трэба і багі перамагаць. 100%, да. Ну, то есть, не ведаю, гэта метаіст таксама про нейкія там, мабыць, эндорфіны, які ты атрымліваеш ад гэтага працэсу. Мабыць, я просто too much geek. Я не ведаю. Окей. Пытанне пра AGI. Можам на хвіліначку паразмаўляць пра гэта. Так, то бок, што Anthropic кажа, што яны хочуць дасягнуць AGI, Google DeepMind хоча гэта, OpenAI, вядома, гэта хоча. Ці ты верыш агулам, што мы, як чалавецтва, дасягнем AGI і не ведаю, і на гэтым вырашацца ўсе нашыя праблемы як чалавецтва? Якія ў цябе думкі на гэты конт? Просто мне не зразумела, што такое AGI. Вось. Розныя лабы па-рознаму пра гэта кажуць, так, але агулам гэта нейкі AI, які робіць усе ва ўсіх сферах як лепшы чалавек у гэтай сферы, скажем так, які разбіраецца, не ведаю, у медыцыне, як найлепшы чалавек, які разбіраецца у медыцыне, у тэхналогіях і так далей, і так далей. То бок гэта нехта, хто дапаможа нам вырашыць тыя пытанні, на якіх чалавечага мозга проста не хапае. Это было бы цікава, мне падаецца. Просто што нават зараз бачна розніца паміж рознымі кампаніямі, якія ствараюць LLM-кі, так? Нават персаналі гэтых LLM, яны крыху розныя. Так. І вот гэтак далей. Таму, как бы, або гэта джай добрый, або недобрый, ніхто не ведае. Да і цалкам, не зразумеў, што такое intelligence, да? Так, мы все яшчэ як чалавеческая цывілізацыя не можам адказаць на гэта пытанне, што такое вось інтэлект, так, як он складаецца, як он працуе, як гэта все там неяк сфармавалася. І мы нават не можам казаць пытанне, што такое жыццё. Вось, ты ведаеш, што такое жыццё? Вось, вот мы можам знайти жыццё на Марсе, што такое жыццё. Там недакладна зразумела. Па-рознаму кажуць, так. Так, недакладна зразумела, што гэта. Мабыць, то, што ўжо ёсць, может, уже Opus 4.6, это уже AGI, просто мы саромимся его называть. Мабыць, нет. Так, таму... Ну, яшчэ пытанне цікавае, што мы насамрэч да канца не ведаем, як працуюць LLM. Мы ведаем, як яны працуюць. Чаму не ведаю? Но мне падаецца, сам падыход, як LLM знаходзіць паслядоўнасці, як LLM разумее, як я гэта могу сфармуляваць? Так, як LLM знаходзіць паслядоўнасці у вялікіх аб'ёмах дадзеных, мы не вельмі разумеем насамрэч. Бо там жа гэтыя матрыцы, якія з мільярдам параметраў перамнажаюцца з матрыцамі на мільярды параметраў. Мне падаецца, што нават сам Демис Хасабіс, так, які CEO Google DeepMind, ён такі, ну вось, наша мадэль Veo 3 умее маляваць ваду, так, якая вось стварае відэа, але мы не ўпэўнены, як яна з тых усіх відэа, якія мы ёй далі, як яна зразумела, што такое вада і якая яе фізіка. То бок яна ж не прапісаная нідзе, фізіка вады. Вось. І мне падаецца, што у выніку мы не да канца разумеем, як мадэлі вось, як гэта сказаць, вычленяюць, так, гэтыя... Не, я разумею, што ты кажаш, так, просто гэта ж звычайная праблема зразумець, як працуе машин learning models, так, сеткі і гэта далей. Ніхто не можа дакладна сказаць, чаму. Таму ж у банкаўскай сферы для рэнкінга людзей там была вялікая праблема, калі там яны навучылі шмат сетак, якія кажуць, можна даць крэдыт або няма, то калі ты казаў, чаму, яны не маглі гэта адказаць твоё пытанне, а павінны былі адказаць пытанне, чаму тебе не далі крэдыт, і таму там былі нейкія колькасці даследаванняў, як зрабіць так, чтобы вот гэтыя машин learning сістэмы. Слушай, не ведаю, цікавае пытанне, на самой справе
мне падаецца, зараз таксама там шмат працы робіцца на вось гэтых сваях, якія там ёсць нейронавых, там не шмат много, мне даецца, у лэмках там 25 або 26, они вельмі шырокія, але іх не шмат сваёў гэтых. Вось как бы это все разумець. Ну, мы таксама не разумеем, як работае чалавечы мозг, і крыху разумеем, але дакладна не ведаем. Это все яшчэ futuristic пытанне. Так, Наталі, але ты не хвалюешся, калі думаеш пра надыход AGI? Слухай, мне падаецца, што беларусаў цалкам крыху цяжка захваляваць. Пра яны так шмат чаго павядалі за апошнія 5 гадоў, што будзе джай, будзе нешта іншае, нешта новае. Або пасля нічога не будзе, мабыць, мы проста будзем зноў у жалезным веку, або там нейкам, што было да жалезнага, бронзавы. Напэўна, так. Ніхто не ведае. Я тут, калі хварэў, чытаў некалькі кнігаў пра вось такой фантастычнай раманнай, як это называецца, калі калапс усяго свету адбываецца. Апакаліптычнае нешта? Апакаліптычных раманаў, да, там калі ўсё. Ну, на самой справе так, мы не вельмі добра разумеем, наколькі ўсё на нейкіх там нітачках трымаецца цалкам шмат дзе. Так, цікава, што ёсць некаторыя людзі таксама ў амерыканскіх лабах ці ў амерыканскіх інстытутах, якія ўжо пішуць кніжкі. Так, ёсць такая кніжка Юткоўскага «If you build it, everyone dies». Так, то бок, калі мы пабудуем AGI, і там, канешне, ідзе размова пра AGI, так што, насамрэч, магчыма, вырашэнне ўсіх праблем, якія мы як чалавецтва маем, будзе проста не мець чалавецтва, і тады агулам і рака не будзе, так, і глобальнага пацяплення. Вось, і, канешне, цікавыя думкі, так, і ты таксама спытаў, ці ён будзе бяспечны, так, ці ён не будзе бяспечны, залежыць, якая лаба зробіць яго першым, мы таксама бачым. Бачыш, пытанне яшчэ ж, будзе ли ён маць тыя маральныя прынцыпы, якія мы карыстаемся сёння, так, потому што у нас ёсць там нейкія рэчы, там гуманізм і вось гэта яшчэ, то есть его просто могуць не быць пытання гуманізма або нейкіх там іншых штук, і вось або там жыццё чалавека для яго нічога тое самае, што жыццё, не ведаю, мухі. І вот і што? Як гэта будзе разглядацца? Ну, не ведаю. Тут вельмі складанае пытанне. Мне здаецца, што гэта адказ можна глядзець у нейкіх там кнігах і фантастычных sci-fi романах 60-х, 50-х гадоў. Окей. Ці ты чытаеш цяпер нешта, што звязанае з ШАІ і такім апакаліпсісам, які прыйдзе праз ШАІ? Слухай, я на самой справе шмат чытаю кнігаў. Слухаў сёння ваш выпуск, дзе вы пыталіся назваць топ-3 беларускамоўных кнігі. Соромно было за вас, конечно. Ось. Я адразу сказаў, што радзіо Бурдок будзе топ-1. Чамусьці ніхто не вспомніў пра Чарнуху. Ты чытаў Чарнуху? Свінні? Свінні або Гвалт. Супер топ кніга. Мне падаецца топ-2 маіх сучасных, мабыць, твораў, які ёсць. Такіх сучасных, ведаеш, там апошнія 10 гадоў. Ну так. Вот, там начытам. Я нават тут не бачна, вось там гэта мне падаравалі беларускамоўныя кнігі. Вот тут вось на паліцы. Вот, таму, шмат чаго цікавага, конечно, есть. Але я чытаю больш для таго, каб крыху там, ведаеш, Адцягнуцца, мабыць, крыху там, ведаеш, перайсці ў іншы там нейкі свет. Таму я не чытаю нейкую бізнес-літаратуру, нейкі такія рэчы, таму што мне цяжка іх чытаць, не вельмі цікава. Яны заўжды, калі яны не фундаментальныя, яны крыху outdated. Так, і вось такое все. Таму чытаю я нешта звязанае, напэўна так, просто што гэта вельмі там часткі нейкіх там штук. Я зараз чытаю кнігу Ніл Стівенсон, мне падаецца, вельмі цікавае названне.
там 900 сторонок. То есть я уже читаю ее там некалькі тыжняў. Семіів'я. Это... Да, там вельмі простая рэч, там просто ў некаторы момант все жылі, а потом нешта здарылася з луной, і яна распалася. Луна просто стала шмат вялікім кавалкам камянёў. Окей. И вот что отбывается на... И поэтому это, причем, это, 5-я сторонка книги. И потом 900 сторонок там, вот это все, что отбывается. Плыў, так, окей. Так, тому это вельмі все такое, вельмі цікавае. Окей. Пяройдзем трошкі да прадуктаў, таксама паразмаўляем пра тое, што вы робіце. Але спачатку пытанне, што за шаі прадукты цябе ўражваюць, чым ты карыстаешся кожны дзень? І так, і ад гэтага пяройдзем да таго, што вы робіце. Чым я карыстаюся ў шаі прадуктах кожны дзень? Так, альбо амаль кожны дзень. Кодам. Кодам. Все. Окей. Ну і Ivy, які я напісаў, мне падаецца. Я не ведаю, што яшчэ карыстую. Дай крыху падумаць. Не, мне падаецца, што больш нічого не выкарыстоўваюць так у кожным такім сваім. Ну, вось грок ты яшчэ сказаў у машыне, так, апошнім часам. Так, грок, 100%, так. Грок. Ну, у сэнсе, калі мы кажам пра ўсе мадэлі, які ў свеце ёсць, то я, конечно, карыстуюся там усім, там, чатом GPT, Gemini, кодам, грокам, то есть я ўсё выкарыстоўваю. Але каб гэта вот быў нейкі прадукт, где вот ёсць нейкія шаі, то я ў некаторы момант пытался займацца, там, вывучаць мову з дапамогай нейкіх там AI прывак. Яны мяне бесяць, я прыпыніў подписку. Ці ты мог бы сфармуляваць, што цябе бесіць? Ці цябе бесіць шаі кампанент там? Не, гэта лёгка. На самой справе, па-першае, калі ты папытаешся вывучаць партугальскую мову, еўрапейскую, то как бы мадэлі просто не разумеюць. То есть у іх няма розніцы паміж партугальскай, еўрапейскай, бразільскай, там шмат памылак. Па-другое, калі ты пытаешься вывучаць мову з нуля, где нічога не разумела, то нават усе пірогі, якія я знайшоў, яны как неяк вот ты зараз тебе, знаешь, ты говоришь, ну так, окей, у меня zero зровень, погнали. И они все ровно тебе кажут, como está, fala português, и такой, знаешь, ведаешь, 5 сказов, и ты такие, а ты ни одного слова нават не ведаешь. Так, і ось тому там крыху складана все вывучаць. Плюс яны памыляюцца вельмі часто, потому что заўжды выкарыстоўваюць не вельмі якасныя мадэлі, потому что я разумею чаму, потому что цяжка скласці юнит-эканоміку, калі ты будешь выкарыстоўваць якасныя мадэлі. У тебя есть нейкія, ну, то есть я і падух, які ты выкарыстоўваеш? Ну, я таксама выкарыстоўваю гранолу, бо у нас есть подписка на працы, так, для мітынгаў, але я не ведаю, наколькі шмат у цябе мітынгаў. Вось, але я так разумею, што Ivy таксама гэта ўмее, і таму ты хутчэй гэта робіш праз Ivy. Так, мы записываем мітынгі праз Ivy. Гранола добры прадукт, вельмі якасны. Ну і таксама залежыць, ці ты робіш калісьці графіку, так, тады таксама можна карыстацца нано-бананай. Вось, калі раптам трэба нешта... Ну, для мяне нано-банан нейкі ту, недзе там, у нейкіх там штуках. Пачакай, OpenQO я таксама карыстуюся. Але не ведаю, гэта, ну, то есть, прадукт ли, як прадукт, мне падаецца, так. Так. Ну, вот OpenQO у нас ёсць, мы ў стартапе ім карыстуемся для розных там крыху аўтаматычных працэсаў. Дай прыклад нейкі, цікава. Ну, вот зараз я нават сидзеў перад падкастаў, я вырашыў, што OpenQO на самой справе вялікі кайфовы сродак, каб кіраваць тікетамі ў нашым прадукце. То есть ён можа вельмі хутка знайсці іх, зразумець, што там як, і калі трэба, то там апісаць. Ну, карацей, вот прыходзяць тебе там нейкія кліенты, кажа, вось у меня тут нейкая бага. Ну, тебе ж трэба нейкі там пайсці, зрабіць тікет, там штосьці нейк там пошукаць, мабыць, ёсць падобны. Гэта ж, ну, цяжка заўжды, так. То есть гэта там вялікая праца проджект-менеджераў.
Вот, а розныя ламкі это могуць рабіць вельмі якасна і проста. Яшчэ можа зрабіць небаленькі рэсерч, з чым гэта звязана, і яшчэ там нейкая там description тебе палажыць. Гэта частка пайплайна, які у нас ёсць. Я зараз вот навадковываю. Ёсць в OpenClaw нейкія у нас аўтаматызацыі, якія робяць нам старонкі у штукі. Ну, то есть мы не так, што добра ім выкарыстоўваемся, але я разумею его кайф. Ты ведаеш кайф OpenClaw? Чым адрозніваецца ад іншых там падобных рэчэй? Я магу паспрабаваць сказаць, што гэта проста акенца ў тэлеграме, чат у тэлеграме, куды ты все пішаш, і потым забываеш, але не ўпэўнены, што ты маеш на ўвазе. Не, ну гэта 100% так. Гэта там нейкі... На самой справе OpenClaw, калі ты калі-небудзь бачыў яго інтэрфейс, ён вельмі недобра выглядае. Там просто... Ты такой, што тут адбываецца? І нават падэбажыць OpenClaw, это там асобная цяжкая праца. Вось, але OpenClaw ёсць абсалютна крутая ідэя. Гэта тое, што ён можа сам себе змяняць сваю канфігурацыю, і вот гэтыя все там агенты, штукі, якія тебе там патрэбны, там MCP2, які трэба падрубіць, это все он можа знайсці сам зрабіць в такім вот вельмі хуткім відзе, і тебе не патрэба пайсці і неяк там нешта в ямах файлах калупацца, ты просто кажаш так, нам зараз нужен такой вось тул, так это рабіць, пагналі. Мне падаецца, што у іншых інструментах это або з'яўляецца, або цяжэй. То есть, каб ты вот размаўляў з сім інструментам, ён сам себе навадковаў, гэта цяжкая фіча. Яна суперкайфовая ў OpenClaw. Окей. А ці ты карыстаешься OpenClaw для прыватных нейкіх рэчаў? Ці гэта толькі праца? Мне просто не было ніякіх патрэбаў нешта рабіць для прыватных рэчаў. Я ведаю, што я калі размаўляю з людзьмі, што яны робяць OpenClaw, пакуль што амаль все робяць там, я палажыўся дадзеныя з гарміна в OpenClaw, і потым пытаю там, што мне трэба прымаць, або там мне калі мне трэніравацца. Я трэніруюся, таму у меня нет такой патрэбы. Што яшчэ я могу сказаць, я нават не ведаю. У меня няма ідэй добрых, што можна зрабіць. Я чую, як людзі бюджэты свае сямейныя ведуць праз OpenClaw. Просто закидываюць хуценька ў Telegram, ведаеш, і ён там все лічыць, вылічвае і расказвае тренды, і вось такое можна яшчэ падрубіць да банка свайго. Вось, таму таксама. Не, ну таксама можна, напрыклад, так, просто крыху лепш, крыху прасцей. Таму напэўна не шмат чым я карыстуюся. Окей, круто. А распавядзі пра Eevee. Мы ўжо некалькі разоў казалі, што за Eevee. Вось, можна пачаць ад таго, як з'явілася ідэя і дзе вы цяпер. Eevee гэта прадукт, які мы прыдумалі каля... Не падаецца, ў апошнім годзе, каля мабыць, у траўні. Пачатковая ідэя была, как мы жадалі зрабіць нейкі клон Whisperflow, або не клон, больш лепшую версію Whisperflow, таму што ў той момент, калі год назад ім карыстаўся, ён быў крыху тупаваты і крыху медленны, потым стаў гораздо лепш. Вось. Але зараз і гэта... Ну, мы там зрабілі нейкую памылку, тому што цяжка распавесці хутка, што такое Eevee, так? Калі ты кажаш, што Eevee — это productivity tool, які дапамагаюць у macOS там рабіць твой працу, все такі, а што это? Ну, і цалкам цяжка гэта зрабіць. І мы зразумелі, што ў сучасным свеце цалкам людзям, ну, калі ты вось не можаш нешта распавесці ў двух словах, што гэта... Elevator pitch, так, той самы. Нават не elevator pitch, там вось 3 слова, ім уже трэба, вот, как бы, ім стала цікава, не далей там пачарны карыстацца. Вот, таму зараз Eevee — гэта macOS прилажэнне, якое падобна на Whisperflow і іншыя штукі у сучасным свеце называецца Voice OS. То есть тое, што памагае тебе там рабіць нейкія штукі, ты можаш паразмаўляць з агентам, нешта можа зрабіць за цябе, неяк запісаць твою размову, мы таксама пішам мітынгі. Вось, але мы гэта так крыху вырашылі выдзеліць асобны прадукт,
мы это будем называть EVOS. Сам EV main продукт будзе про voice to content. Гэта історыя про тое, што ты можаш паразмаўляць з нашым агентам, і ён за цябе можа напісаць нейкія там сацыяльныя пасты, нейкі контент-план, нейкія дакументы хутка ў тваім стылі без нейкай там вялікай працы, таму што мне здаецца, шмат хто робіць зараз контент вось так, там ён піша там нейкі промпт у код і кажа там, а цяпер зрабі мне за этого нешта. Вось, але калі ты калі-небудзь рабіў нейкія там вялікія дакументы у там нешта, што займае больш, чым пост у LinkedIn. Так, і не раз. Это тяжко. Так. То есть ты просто читаешь документ такой, так, у 7 пункце нам патрэбна зрабіць вот этот абзац крыху больш. Вось, таму мы хотим гэта крыху больш палепшыць. Але мы пачнем з voice to content, калі ты просто на тэлефоне ехаў, некую ідэю запісаў, і тебе уже там готовы пост. Поэтому EV зараз у працэсе трансфармацыі, але мы ведаем, як гэта зрабіць якасна і цікава. Окей. EV ўжо можна спампаваць, правда? Яна ўжо... Так, EVOS, macOS прыложэнне, калі вы на маке, то можна спампаваць, пагуляцца, ён даволі недрэнна працуе. Я б казаў на ўзроўні Whisperflow 100%. Там ёсць некаторыя фічы, якіх у нас няма, ёсць некаторыя фічы, які у нас ёсць там больш, тому тут уже такое пачынаецца, ведаеш, гульня у одну фічу больш, одну фічу менш. Ці ты бачыш па метрыках, якая фіча самая цікавая, самая папулярная у EV на дадзены момант? 100% Dictation, так, это такая база, якія ўсе карыстаюцца. Мы вось некалькі месяцаў таму наконец зрабілі і Enhanced Dictation, таму зараз ты... Есть розніца паміж, калі ты размаўляеш і калі ты пішаш, і там усе всякія розныя словы, якія ты ніколі не пішаш, але завжды прамаўляеш іх. Прыклад у, гэта вот все filler words. Вот зараз мы гэта все яшчэ больш якасна чысцім, там трансфармуем і гэтак далей. Ну і мітинг рекординги таксама люди шмат пишут мітинги і потым нешта за імі робяць. Я не ведаю, што яны робяць з імі. Мне здаецца, нейкія репорты пішуць або нешта такое. Гэта такія две больш якасныя вялікія фічы. Ну, я пишу мітинги для того, каб потым калісьці знайсці, што мне казалі насамрэч, а не тое, што яны праз год прыдумалі, што я ім адказаў. Як часта ты гэта рабіў? Не, ну, раблю так, просто у меня такая... Раз в месяц? Не, хутчэй раз на тыдзень. Окей. Бо я шмат размаўляю з кліентамі неяк апошнім часам. Вось, і ты размаўляеш, дамаўляешся на нешта, а потым тебе прилетае email, у якім зусім все по-іншаму. Ты такі, не-не-не, ось, паглядзіце. Вось, але таксама, канешне, пытанне, ведаеш, за кожным разам пытаць, ці можна запісаць мітынг, ці можна зрабіць транскрипшн мітынга. Не ведаю, як у тебе з гэтым агулам? Што ты думаеш, ці нам все яшчэ варта пытаць, і гэта ўжо база, і все ўсіх запісваюць, всіх транскрыбуюць, і гэта норма? Ну, калі ты гэта плануеш выкарыстоўваць у судзе, то звычайна как бы не так. Окей. Калі ты гэта, то есть у нейкіх калі вам трэба, знаешь, нейк вот доказы, і ты не спытаў, потому что ты там припісаў, конечно, гэта нельга выкарыстоўваць так, але варта пісаць, спытаць пытанне, калі ты вось на мітинге з кліентам і пішаш там у ноутбуке, в сэнсе ноутбуке, на кніжцы, блокноце, так, ручкай, або там нейкія цытаты. Вось, якая розніца паміж гэтым і там сваёй некай персанальнай, мне не цяжка. Конечно ж, нейкія прыйдуць data protection officer і скажуць, што гэта violation нейкіх privacy, і будуць GDPR, і будуць 100% правы. Вот. Але таксама, как ведаеш, ёсць нейкія правілы і законы, а ёсць потом реальное жыццё, і как бы калі ты там не пішаш мітинги, а ўсе астатнія пішуць мітинги, так, то ты менш эфектыўны і страціў сваю працу. Так, у выніку ты прайграў. Так, і вот тут таксама пытанне цікавае. Таму невядома, не ведаю, як гэта
Напэўна, залежыць ад таго, з кім размаўляеш. Так, калі адчуваеш, што тэарэтычна можа быць рызыка, то... 100% так, можна так зрабіць. Таму я не ведаю на самой справе, Гранова, у них же шмат кліентаў, як яны гэта абгрунтоўваюць юрыдычна, таму што яны якраз той месцы, дзе ўжо ёсць, мне здаецца, юрыдычныя пытанні да іх цалкам усіх. Але я думаю, што там нейкая ёсць for personal use штука, якая з'яўляецца дазваляе, так. Дарэчы, не ведаю, ці ты чуў, як яны ўвогуле запускаліся, Гранова, ці ты чуў гэту цікавую гісторыю, калісьці быў даволі гучная навіна, была скандал. Не чуў. Што яны, насамрэч, фаундары самі далучаліся на пачатку да колаў, рабілі ноутс, потым іх фарматавалі там з чатам GPT і скідвалі на пошту. Ага, прикольно. Не чуў. Ой, што яны проста хацелі першых кліентаў вельмі моцна, так, яны паралельна, вядома, распрацоўвалі сістэму, але ім ужо патрэбныя былі грошы, і таксама, каб пра іх размаўлялі. Вось, і гэта было... Нават людзі неяк на гэта больш абурыліся, так, што вы нам не сказалі канкрэтна, так, што вы нас слухалі. Бо людзі спакайней ставяцца да таго, што ШАІ слухае, так, што ШАІ ўсё запісвае, чым жывыя людзі. Гэта цікава. Так, мне падаецца, што цалкам, калі ты размаўляеш, і ты больш такі павольны. То есть мне вось падаецца, што ў адукацыі, асабліва, калі ты жадаеш вывучыць мову, так, ты ж у пачатку робіш мільён памылак. І тебе або ты вось нешта прайшоў сваім настаўнікам 2 тыжні таму, а тут он такой, так, памятаеш, праходзілі 2 тыжні, ты такой, не памятаю. Тебе крыху стыдно, то, что ты забылся, не зрабіў домашку. А нема такого, то есть нема такой эмоцыйнай адносін да ШАІ. Так. То есть, не памятаю. І вось мне здаецца, што гэта есть нейкі крыху, як гэта назваць, не розніца, нейкі такой плюс у капілку І, то есть тебе все роўна, што ён кажа, і ты просто можаш займацца з ім больш эфектыўна. Так, таксама вельмі цікавы юзкейс, які я ўжо, падаецца, распавядаў у падкасці. Можа, ведаеш такую кампанію Кларна? Конечно. Так, дзе можна браць у разлік. Можна было, или все яшчэ, можа, они ж там зачыняліся нейк там. Так, нейкі там у банк трансфармуюцца, ці трансфармаваліся, але што яны зрабілі калісьці? Яны хацелі зрабіць, вось гэта, ведаеш, NPS, калі ты хочаш даведацца, як себе адчуваюць твае супрацоўнікі кампаніі. Так, напрыклад, у нас гэта проста імейл, там раз на паўгады, так, ты там клікаеш ад 1 да 10 і пішаш нейкі каментар. Вось так это у нас выглядае, напрыклад. Але яны што зрабілі? Яны зрабілі аватара, ШАІ аватара, і яны пасадзілі па факце кожнага з іх супрацоўнікаў у нейкі пакойчык, і яны проста размаўлялі з вось гэтым ШАІ аватарам. І апынулася, што насамрэч людзі былі нашмат больш адкрытыя, калі гэта была проста вось размова, пры гэтым яны ведалі, што гэта ШАІ, і гэта было голасам, так, як мы таксама тут ужо ты сказаў, што прасцей кантэкст даваць голасам, чым яго пісаць. Вось, і атрымалася, што яны супрацоўнікі, так? Так, супрацоўнікі, то бок усе пашарылі, і людзі рэальна зразумелі, ці там C-level зразумеў, што можна зрабіць у кампаніі лепш, і вось гэта была цікавая ідэя. Калі першы раз аб гэтым пачуў, я прям натхніўся вельмі моцна, думаў зрабіць гэта неяк у нас, але потым пачынаеш шукаць ужо нейкія гатовыя прадукты, а там тое не так, тое не сяк, карацей, неяк не хапіла, запала. Але ідэя, мне падаецца, цудоўная, каб проста даведацца. Бо сапраўды натайпаць все, што тебе хвалюе, нават ведаеш такія мелкія рэчы, ты такі, у меня 3 таскі яшчэ сёння закрыць. Нармальна. Грошы плацяць. Кайфовая ідэя, 100%, і яна вельмі моцная, таму што людзі 100% больш гатовы. А калі ты яшчэ пакажаш гэта ананімна, калі гэта можна было рабіць ананімна, 100%. Мне здаецца, што можна, не вельмі, конечно, мне здаецца, што цяжка будет рабіць, тому што у тебя есть голас, про голоса можна знайсці чалавека. Так, у выніку все равно хаця б хтосьці ў кампаніі будзе ведаць мэч. Але, так. Але калі так можна зрабіць, конечно, супер кайфова. У меня рабілі сябры прадукт за гэтым звязаны. Таксама з інтэрв'ю з аватарамі? Там была крыху іншая ідэя, але яны потым пачалі выкарыстоўваць у HR. Гэта уяві Google форму, толькі ты можаш гэту Google форму адказваць голосам. Так, то есть это пытанне, які ты людзям кажаш, там такое інтэрв'ю, і ты дасылаеш пасылку, они заходзяць, і вось гэта пытанне такое, Google форму голосам, па сутнасці. Окей. І вось HR быў адзін з самых буйных там такіх цікавых рэчэй, дзе можна было потом знайсці все.
Ну так, гэта цікава сапраўды. Бо я таксама заўважыў, кажучы пра голас, так, я все больш неяк у гэта уваходжу сам. Напрыклад, я адносна нядаўна скарыстаўся першы раз галасавухамі ў Slack'у. Вось, я не ведаю, як гэтыя людзі да мяне цяпер ставяцца, але мне было прям вельмі незручна і хацелася хуценька адказаць, і так, я разумею твой поінт адносна таго, што голасам нашмат эфектыўна. Я яшчэ не спрабаваў пісаць голасам код, бо я агулам не шмат пішу кода. Гэта, напэўна, штосьці таксама, ад чаго я афігею, калі да гэтага дайду. Вось, але цікава. Але ты голасам таксама карыстаешся прям паўсюль, ты, не ведаю, ты таксама тэлефонам карыстаешся праз галасу, вот як увогуле у тебе з, не ведаю, іншымі аплікацыямі па-за код-кодам, наколькі ты шмат карыстаешся голасам? Мне падаецца, што людзі карыстуюцца тым, што для іх з'яўляецца найбольш эфектыўна і найбольш лёгка зараз, так? То есть, канешне, калі мне трэба за стырном, так, кірмом, это украінская мова, завжди блытаю. За стырном там нешта адказаць на 2 хвіліны, то, ну, які варыянты, так, тайпаць на айфоне або недзе не вельмі бяспечна, я запишу голосовуху. Я таксама там пишу голосовухі ў Slack'е у некаторыя моманты, ну, просто, напрыклад, тому, што у гэты час гэта там больш эфектыўны сродак, або я лепш запишу голосовуху, людзі на тым канцы крыху пастрадаюць, там будуць шифраваць, там нейкі там слухаць, чым я зараз не адкажу і потом забуду, і гэта там нейкі каханне у гісторыю. Вось. Па-за код-кодам як я карыстуюся. Ну, таксама я пишу там імейлы, пишу нейкі там рэчы, пишу в коды, пишу прамты все голосам заўжды. Я все яшчэ шмат тайпаю, там нейкія персанальныя меседжы, бо там 2-3 слова напісаць, гэта, мне кажется, больш эфектыўна для мяне. Калі б у мяне было Ivy на айфоне, я б таксама там не карыстаўся вось такімі штукамі, але пока ее няма. А будзе? Пабачым. Я б хацеў бы зрабіць, гэта не вельмі складана, але было бы кайфова. Просто дыктаваць на айфоне нешта такое. Я не ведаю, што будзе. Ці ты спрабаваў увогуле карыстацца дефолтным? Спрабаваў, конечно. На айфоне, і што ты думаеш на гэты конт? Слухай, ну, ён не такі дрэнны, як мне падавалася, але там, калі ты пачынаеш іншай мовы, але не ангельскай, то, конечно, там все вельмі больш дэградуе. Вот, плюс цікавая рэч, што бачна, як гэта робіць у Apple, у Google ёсць нейкая такая як advantage competitive штука, што яны могуць маніпуляваць штукамі у сістэмным таком дыяпазоне, а ты не можаш. Умоўна, калі ты дыктуеш в клавіатуру, то бачна, што ён піша нейкія словы, потым, калі ён зразумеў, што гэта слово было там не падыходзіць або горшае, ён его замяняе на іншае слово. То есть он такой, типа, оп, і замяніў там іншыя другія. Вот гэта немагчыма зрабіць, карыстуючы ніякімі API в macOS або iPhone, просто потому что гэта няма такіх вось... Не дазваляюць. Не дазваляюць, так. А вось яны могуць, так. То есть гэта не вельмі такое добрая штука. Але карыстаўся. Ну, то есть ён боль-менш. Просто мяне трошки разбесцілі, скажем, Ivy і Whisperflow, так, у сэнсе, як добра яны все разумеюць, як добра яны пішуць, а потым ты выходзіш на iPhone і такі, так. Мне кажется, они на апошні часам сталі крыху лепш в айфоне. Я карыстаўся тыжня 2-3 таму. І, ну, я, там на 20-30% горш, чым там все сучасныя мадэлі, але не тое, што прям вельмі неякасна. Окей, цікава. Повертаючыся да Ivy, а як агулам справы як у бізнеса? Ці можна сказаць, што гэта ўжо шаі бізнес і як он нельга, таму што я б сказаў, што адно з самых там вялікіх назіранняў, які мы знайшлі, так, то ну, то есть, па-першых, гэта там вельмі
такая ніша, дзе шмат чаго ўжо ёсць, і просто ты не можаш вельмі добра бороться з людзьмі, якіх там ёсць 100 мільёнаў інвестыцый і там маркетингу бюджет мільён у месяц, так? Ну, то есть у вас ёсць 3 чалавека ідэй, а у іх ёсць $1 мільён. Ну, как бы, прабачце. Вось. І цалкам вся гэта гісторыя там сучаснага бізнеса, яна пра не толькі зрабіць, конечно, кайфова, але і пра распавесці пра дистрибьюшн і маркетинг. Вот, таму у нас адбыліся перамены. У нас есть фаундер, які больш не піша код для прадукта. Вось, цалкам ніякі код для прадукта ён больш не піша. Ён піша код для маркетинг, automation, всяких таких штук. Все гроус-хакінг ідэі, всякие штуки, які мы вось придумали, мы зараз робім з агентамі. І там, конечно, ёсць рэчы, які просто, ну, ты такі, вау, конечно, это прикольно, кайфова. Там у дистрибьюшн гэта вельмі вялікая рэч. Пакуль нам нечым пахвастацца, але мы ведаем, што рабіць, і робім гэта. Окей. Ну і яшчэ то, што мы macOS прывагай, ну ты зразумееш, да, колькі гэта у нашым бабле macOS юзеры, гэта юзеры, а цалкам у свеце гэта вельмі, там, не ведаю, 5% юзераў у свеце. Напэўна, так. Ёсць пляны ісці ў Вінду? Не, у нас новые все фичи это веб. И потому что мы зараз там будем рабіць крыху іншыя фічы, якія больше будут веб-based. Окей. То бок вы прадукт 2026 год, шаі прадукт, пакуль вы не пачуваецеся сябе вельмі добра, але вы бачыце, як можна все яшчэ умоўна выратаваць гэты праект. Так, і ты лічыш, што галоўнае гэта маркетинг на дадзены момант. Да, мне кажется, что 80% поспеху любого проекта, 90% это маркетинг в нашем часе. 10% это такое. Это уже про чорно, про ретеншн, про какие-то іншыя рэчы. Шмат продуктов, які з'яўляюцца, які ты бачыш на вендинге, што ён такой добры, кайфовы, а потом ты просто заходишь, а там нехто на веб-кодзіў. І ты такі, і все. Але я даже жартую, што калі ты нечакана зробіш AGI у сучасным свеце, то про яго просто ніхто не даведаецца. Ну, потому что тут шмат навінаў кожны, і все уже так стаміліся, так, что ты просто... Новая модель просто, ну и ладно. Да, і такі, да, бачылі, что там... GPT-6, ну и что, так. Ну, так, да. Таму, калі ты не антропік, і там ты не заўжды на радаре, а ты unknown чоловік, який там ніхто про його не ведає, то ніхто тобі нічого тут не подарує. Ну, ось. Ну, і плюс маркетинг, бюджети так само. Окей. Гляді вышэй. Я, напевно, так само поділюся персональною історією, бо я так само спамповував Іві і все яшчэ маю яе. Яго, ну, карацей, яе. Вось. Іх. Мне вельмі спадабаўся анбординг працэс. Гэта, напэўна, лепшае, што я бачыў, і таксама для нашых слухачоў, слухачак, гледачоў, глядачак. Спампуйце сабе, паглядзіце, што можна зрабіць зараз націўна на macOS у сэнсе анбординга. Гэта просто вау. Было цяжка, ты бы бачыў, мы патрацілі шмат часу на гэты анбординг. Але гэта адчуваецца... Я яшчэ ніколі не бачыў падобныя аплікацыі, так ад самых нават багатых кампаній з мільённымі бюджэтамі. Так зараз уже робяць усе. На самой справе уже. Так? Там я бачыў 3-4 падобных анбординга. Окей, добра. Я яшчэ не бачыў, таму быў у захапленні, таму таксама раю нашым слухачам і слухачкам таксама паспрабаваць. І таксама пытанне, як наша аўдыторыя, якая можа паспрабаваць праект, можа быць зручная для вас, ці можа дапамагчы? Што ты маеш на ўвазе? Вашаму праекту, не ведаю, ці вы хацелі б, каб людзі рэпорцілі багі больш, ці я не ведаю, чым людзі могуць дапамагчы. Іві. Пускай насалоджваюцца працэсам. Пускай пішуць больш, выкарыстоўваюць голас сваіх працы і распавядаюць сябрам. І все. Мне падаецца, што гэта гісторыя пра гэта. Мне важліва, каб вам был бы. У любом продукте есть яшчэ стомленасць такая, знаешь, ветрыка, якая заўжды ёсць. Калі ты карыстуешься, там заўжды нейкі там багі ўмыкаюць, там нешта мы згубілі, нейкі там сервер эра здарылася, все такі, вот, таму
спадзяюся, што гэтых эмоцый будзе менш у вас, чым асабо ад карыстання. Окей. Пытанне яшчэ такое. Вы, вядома, залежыце ад усіх топавых францір-мадэлей, так? І мы таксама чулі, што насамрэч субсідуюцца кошты на іх, так? То бок, насамрэч, яны каштуюць даражэй, і пакуль такія кошты, напрыклад, на API утрымліваюцца за конт інвестыцый. Ці вы хвалюецеся, што, не ведаю, заўтра раніцай ты прачнешся, і насамрэч кошты API ўзраслі ў 3 разы, і на гэтым бізнес-іві ўсё. Ці ёсць такія думкі? Слухай, на самой справе не, тому што, па-першае, мы не выкарыстоўваем топ-тир мадэлі амаль нідзе. Окей. В некаторых месцах там якія там вельмі не этот. По-другое, у нас нават вот самый популярны Dictation туле у нас карацей, у нас есть 3 узроўня, калі нешта пойдзе не так. В сэнсе, што там мы выкарыстоўваем одну мадэль, калі там недоступна, мы выкарыстоўваем другую, і потом, калі нават двое недоступна, мы выкарыстоўваем вакальную трэцюю. Вот, таму там то есть мы залежым ад розных. То есть это, мабыць, паўплывае на якасць у некаторым часе, але ты ведаеш розніцу паміж там, ведаеш, там самай папулярнай там мадэлью для recognition там OpenAI штукамі, якімі-то open-source-намі. Там для ангельскай розніца там 2%. 3%. Ну, 4, калі ты вот там вельмі там нешта знойдзеш. Напрыклад, там больш розніца для іншых моў. Таму таксама не зразумела. Ну і я не ўпэўнены, што кошты на API яны субсідуюцца. Гэта ж таксама вельмі умоўная рэч. Мне падаецца, што не. Окей, ну кажуць, што навучанне, зноў ж такі, я кажу пра мадэлі, якія топ каштуюць прям столькі, што насамрэч это все пакуль трымаецца за конт інвестыцый. Але, так, але юзач, мне падаецца, не. Юзач, мне падаецца, што ён больш-менш то есть павінен прыносіць грошы, і мы не забываем пра тое, што выходзяць усе больш новыя там NVIDIA-скія стойкі, які там просто там даюць тебе x100, x1000 на мегаватт энергии. Я не ведаю. То есть мне падаецца, што там все развивается, і, мабыць, мне падаецца, што токены будуць больш таннець, а не даражаць. Окей, это цікавая думка. Шмат, напэўна, амаль усе, з кім я размаўляю, все чакаюць гэтага моманту, так, калі насамрэч пройдзе вось гэтая мяжа субсідый, і мы перайдзем да падпісак за $200 як стандарт, там $1000, але цікава. Сапраўды. Не, мы ж кажам, што все становіцца больш, ёсць open-source мадэлі, якія, конечно, там не настолькі кайфовыя, але калі тебе скажуць, Евген, Cloud-Code за 5000 і GLM 5.1 за $200, то такі, наверное, 200 норм. Так? То есть, да, будзе не так якасна, але я крыху пацярплю, і все будзе добра. Таму, не ведаю, мне здаецца, што тут как раз такі канкурэнцыя вельмі. Окей, і твой поінт, што open-source мадэлі ўжо дастаткова моцныя, нават каб будаваць на іх прадукты. Яны 100% менш якасныя, чым тое, што ёсць там топовых чувакоў. Вот, напрыклад, зараз мы... Але на самой справе, вот некаторы момант таму мы параўналі кода з GLM, але не для праграмавання, потому что код, опус для праграмавання, конечно, там супер кайфовы. А вось просто для нейкіх пытанняў там жыццёвых. Напрыклад, я калі гуляўся, я запытаў зрабіць мне нейкі роудмэп для паездкі з сям'ёй там падарожжа. І, GLM зрабіў гэта больш якасна, чым код.
зразумела, што гэта там все там як токены лягуць там, да, ведаеш, там всякие штукі, але я розніцы паміж імі не заўважыў. Таму тут все очень вельмі такое рознае. Вось, напрыклад, нейкія творчыя штукі, конечно, там ГВМ робіць не так якасна. Карацей, можна зрабіць нешта нават на open-source мадэлях, што неяк працуе. Яно працуе добра. І, напэўна, open-source таксама будзе развівацца, так? Будуць лепшыя... А я вось не упэўнены, што будзе. Окей. Вот не зразумела, потому что как раней все неяк там выпускалі і там нейкія мадэлі давалі, а мне это што больш кампаній зачыняюць, там неяк пытаюцца рабіць грошы, гэта ўсё. Тому... Так, мы таксама, калі размаўляем у падкасці пра кітайскія мадэлі, бо большасць open-source добрых мадэляў былі кітайскімі, так, то апошнім часам сапраўды ўсё больш закрытых мадэляў ўжо таксама кітайскіх. Вот так. І нават вот вялікіх правайдераў, да? Вот мы берем нейкі там Grok или Cerebras, адны з моих любимых стартапаў, што Cerebras по мадэлям, яны кітайская, GLM, GPT, OSS, OpenAI, уже крыху старенькая, і Qwen кітайская, і Llama, якая... Што? Llama — это... Мета. Я разумею, мета якая кампанія? Ірландская? Это добрае пытанне. Нейкая кампанія, карацей. То есть больш кітайскі, конечно. Окей, цікава. Просто я яшчэ, калі думаю пра кошты, так, мы нават у кампаніі абмяркоўваем, так, бо насамрэч бюджэты на токены ўжо такі адчувальныя. Нават у нашай невялікай нідерландскай кампаніі, так? Вось, і там таксама, калі мы расказваем пра навіны, так, што, напрыклад, пішуць, што так, у вас вось кантракт будзе такі, там вам дадуць машыну, а яшчэ вам дадуць там столькі-то токенаў на месяц, так, і насамрэч, чым там сеньору дадуць больш, чым джуну. Вось, то гэта таксама цікава, бо кошты, нават з тымі коштамі на API ці там на падпіскі, якія ўжо ёсць цяпер, гэта ўжо лічыцца бонусам у тваім кантракце, што даволі цікава. Вы даёце токены, або вы даеце падпіскі, а що, это ж розныя рэчы. Розныя рэчы, так. У нас ёсць і там залежыць, насамрэч, вось. Бо у нас было так, што... Кажы. Не, у сэнсе, што просто як лічыцца токены у код-коде, ніхто ж у свеце не разумее, мне здаецца, нават сам антропік не разумее, тому што там просто... то есть, мне здаецца, на Reddit нават было там некалькі дзён таму, што там адзін чалавек кажа: «О, глядзіце, я там вось нешта зрабіў, у мяне там 10 мільёнаў токенаў». Другі кажа: «Ха-ха, ты там умоўна лох, я вось зрабіў тое самае, у мяне 3 мільярды токенаў». А другі кажа: «Так я тое самае зрабіў, меня забанілі, у мяне было 10 тысяч токенаў». І все такія: «Як гэта вы лічыце?» Ніхто не разумее. Ну так. У нас ёсць дзве опцыі, таксама можа быць цікава слухачам і слухачкам. У нас можна атрымаць падпіску, напрыклад, на Windsurf, чаго мы ўжо адыходзім цяпер, бо людзі ўсё менш карыстаюцца IDE. Вось, але таксама у нас ёсць проксі, якая называецца LightLLM, так, і у нас дзесьці хосцяцца на ажуре, дзесьці хосцяцца мадэлі, і мы патрапілі у праграму ад Microsoft для стартапаў. Вось, і нам насыпалі вялікую суму грошаў, в сэнсе бюджэтам для токену. Вось, і праз гэты LightLLM мы просто давалі доступ да мадэляў, у тым ліку, і то бок у нас быў просто бюджэт на людзей, так, альбо ты можаш атрымаць просто падпіску на клод з клод-кодам, альбо на GPT з кодексам. Вось, таму... мне здаецца, што вот эти API штукі, яны там, в 10 разоў даражэй, чым падпісачны клод-кодаўскі, таму там грошай не збярэш. Так, толькі калі Microsoft вам насыпал. Так. Вось, але цікава, а вы карысталіся кітайскімі ГЛМ-амі, вот этими всеми? Там просто саме цікава, яны ты просто бачыш, наколькі яны медленно працуюць. Это просто GLM можа тебе отказывать в 100 разов медленнее, чем код-код. Окей. Такой, просто почему, что подбывается? Так само вельмі цікава. Так, у нас людзі спрабавалі нейкія кітайскія мадэлі ў Windsurf. Так, канешне, калі параўноўваць, то якасць ніякая, канешне. Так. І у нас агулам наратыў такі ў кампаніі, што выкарыстоўваеце найлепшыя мадэлі,
так, можа не заўсёды 4.6 Opus Thinking, але ведаеш там 4.5 Sonnet ці 4.6 Sonnet. Ну от і цікаво, програмування голосом же допомагає криху оптимізувати токени і токен юзаж. Тому що чим більше ти кажеш агенту, тим менше йому треба нешта шукати, тим більш якісно він працює. Угу. Умовно, я амаль ніколи не бачив, щоб я ватнувся в weekly ліміт, і амаль ніколи не утыкаюся вот этой 8-часовой, да. Так, то есть гэта для мяне вельмі незвычайна. Я зараз выстраиваю пайплайн, каб гэта все запускать параллельно, там 5-7 агентаў параллельно, пока працавала. Вось там я буду, мне даецца, неяк утыкацца в этот ліміт. Але вось калі там 1-2 агента параллельна, гэта мне все добра. То бок, ты хочаш сказаць, што колькасць токенаў, нават калі яна вялікая на ўваход у сэнсе таго ўсяго, што ты нагаварыў, яна менш, чым то, што яна збярэ дзесьці там, не ведаю, онлайн ці яшчэ дзесьці, так? То бо мы памятаем, што калі мы за каждым разом мы отправляем весь контекст, все, что мы назбирали, мы отправляем в модель, так? Ты хочешь сказать, что гэта дапамагае, что ты адразу дасылаеш дастаткова великую колькасць інфармацыі? Ну, па-першае, памятаем, што нават то, што ты дасылаеш всю інфармацыю модель, гэта таксама вельмі складана падлічыць, таму што ёсць такая рэч, як хэш-токены. Это тое, што калі яна яшчэ раз нешта там дапаўняе, то вот этот весь токен, які даслаў, яна ўжо закэшыравана, і там все добра, і таму у нейкіх людзей у них там 50 тысяч ліміт, у некоторых 50 мільёнаў, у некоторых 5 мільярдаў, таму што вот это все просто, што ёсць кэш-токены, якія як працуюць, да невозможно падказаць. Але цалкам наши тэсты паказваюць, што 95% токенаў гэта кэш-токены, што даволі цікава. Я больш пра тое, што ну, ты памятаеш, там мой экзампл, мой прыклад размаўляю на чыста беларускай мове, мой прыклад, як я працую, як людзі працуюць, так? Я пішу, я кажу, пішам вось такой endpoint, так, і вот гэта все, а людзі, естественно, не кажуць гэта, таму мадэлі трэба шмат чаго прыдумаць самой, как бы дайсці до того, што я сказаў. І таму, калі ты пішаш так, то это больш крыху больш эфектыўна. Окей. Вельмі цікава. А ці ты, яшчэ літаральна хвілінку тут затрымаемся, я чуў, прынамсі, так, што Ruby, напрыклад, больш токен-эфектыўны, так, чым, не ведаю, нейкія іншыя мовы. Ці ты думаеш пра гэта таксама, калі абіраеш тэхналогію, на якой пісаць, ці ўжо хутчэй? Не думаю. На самой справе EV напісана на 4 розных мовах, і я просто абіраю тэхналогіі, які больш эфектыўна там выкарыстоўваю. То есть там, напрыклад, там Python у свеце ML гораздо больш там эфектыўны, там больш нейкіх там бібліятэкаў, больш жыцця. Так, калі ты робіш фронтенд, то рабіць фронтенд на Ruby, ну, нават калі ён вельмі токен-эфектыўны. Нават калі, не, ну, как бы в React просто 10 разоў все больш і больш эфектыўна. Таму как бы тут уже не яшчэ мы не выміраем всю токен-эфектыўнасць, мы выміраем всю эфектыўнасць цябе, які вы там нейкія свае ідэі робіць і рэалізуе. Таму тут я больш пра гэта, да? Таму, ну, то есть нейкі просты бэкэнд API, мне падаецца, што ты на TypeScript напішаш, на Ruby напішаш, там аднолькава ўсё роўна будзе. А от уже калі там складаная сістэма, там уже трэба крыху разумець, як она будзе працаваць, што дзе будзе там, куды направляцца і так далей. Добра. Падыходзячы ўжо да канца, некалькі вельмі кароткіх пытанняў. Калі ты зразумеў, што шаі гэта не хайп, не проста хайп? Мне падаецца, калі мы в 2003 годзе рабілі асістэнта, які адказваў на пытанне па тваім дадзеным. І у нас атрымалася зрабіць асістэнта, калі ты, ну, то есть пытаеш там, якой у мяне срэдні быў MRR па вот гэтым двум кампаніям в Фейсбуке,
MRR-кампанія в Фейсбуке, там CPC, напрыклад, так. У гэтым кампаніі ён такой, все добра, пайшоў. І он там пісаў код на питоне, гэта все там качаў з базы, делал запыты, і такой, вось твой адказ. І я такой, это цікава. То есть, калі ты бачыш, як гэта все працуе, піша на питоне, для якіх даных і так далей. Таму, вось, мне прыклад на той момент. Яшчэ все не вельмі добра працавала. Там, это ж 23-й год. То есть, это было... Самы-самы пачатак амаль што. Так, это нават падаецца недзе травень 23-го. То есть, вось тады, калі... Паўгады існуе ChatGPT. Так, все вельмі там агентаў яшчэ не придумали, как зразумеў. То есть, агенты вось толькі з'яўляліся. То есть, это яшчэ былі там API, нейкія штукі OpenAI, які-то... Я не разумеў, што такое тулы, або вельмі дрэнна разумеў, але тады ўжо было бачна, якая гэта моцная рэч. Okay. А калі ты агулам пачуў пра шаі, якія былі першыя думкі ў сэнсе той першы хайп, ты адразу не пачаў правяраць ці не, слушай, я ж давно в этой індустрыі. Мне падаецца, што просто доўгі час і называлі ж не тое, што мы зараз назовем LLM-кі, так? І гэта ж доўгі час быў вот этот machine learning, вот эти все мадэлі, а гэта штука, якая, уже тады здзіўляла, але там все, мне падаецца, было або на ўзроўні нейкіх там вельмі deep research, там нейкіх там малекул па біялогіі, якія, конечно, супер кайфовыя, але на жыцці ты іх не выкарыстоўваеш, так? Або нейкіх там цікавых масак у Фейсбуке, где ты мог просто там, нешта парабіць. То есть там или нейкі вот entertainment, или такой вельмі великий science, так? То есть не было вот этого вот гэп, не было такого, что ты мог зараз кожен день рабіць. І там, конечно, былі там нейкія продукты типа CRISPR, якія могли больш круто твой голос на мітынгах ізалідаваць, але не. Вось. Вось, мне здаецца, што ламкі просто прынеслі этот і шыі ў свет для простых людзей. Окей. Якую кнігу, ці падкаст, ці артыкул пра шаі ты мог бы парэкамендаваць? Кнігу, артыкул, падкаст. 100% артыкул, які я магу сказаць, ён вельмі стары, але цікава, што з таго часу нічога не змянілася. Ёсць вельмі стары артыкул пра паттерны агентаў ад Anthropic. Прям можна загугліць Anthropic Agent Patterns, і это, мне здаецца, 24-25 года артыкул. Нічога з тых пор не змянілася. Нават калі ёсць нейкія промптинг тэхнікі, яны таксама все тыя самыя, што і былі там 3 гады таму. Вось. Але калі вы жадаеце зразумець, як работаюць LLM-кі, то ёсць неверагодная кніга, там, по-моему, LLM Under the Hood, или нешта падобнае. Там, там матэматика просто такая вау. Я 2 разы ее чытаў, 2 разы пытался зразумець там нейкія асаблівасці, праз паўгады все забываеш, таму што ты не карыстуеш кожны дзень, але вось каб разумець, як все працуе, як вся матэматика працуе, LLM, это вельмі якасная кніга. Я потым скіну па спасылку. Яна такая даволі вядомая. Окей. Вось. Круто. І літаральна трошачкі пра Беларусь. Беларус ці беларуска, якімі захапляешся? Беларус или беларуска, якімі я захапляюсь? Не абавязкова пра шаі агулам. Пра шаі? Не абавязкова пра шаі. Не абавязкова пра шаі? Не абавязкова. Жывыя, або мёртвыя? Як ты хочаш? Можаш некалькі даць. Вось калі некалькі, то завжди цяжка, мне падаецца. Добра. Адзін, які жыве, ці адна, якая жыве? А вось пускай будзе Лёша, IT-барада. А чаму не? Ён сёння не прыйшоў. Або не. Вот, але ён вялікі молодец. Просто што ён робіць для тэхналагічнага нейкай супольнасці ў розных сферах. Тут я згодны на 100%. Што дае надзею нам, беларусам, Валік? Наконец. Расскажи. Што дае надзею? Шыі, атрымліваецца. Калі шчыра, я чакаў гэты адказ, так. Слухай, што дае надзею? А што такое надзея? У сэнсе, што... Тут хутчэй у беларускім кантэксце, канешне, мы кажам, бо все ж таки робім контент па-беларуску для беларусаў, так, што дае надзею беларусам, магчыма,
на лепшае беларускае жыццё? Слухай, мне здаецца, што заўжды можна казаць пра лепшае беларускае жыццё, так? І всем хацелось бы жыць лепш. Вось, але калі вы хоць на крышачку задумаецеся, то все мы ўжо жывем як нейкі каралі 17-го стагоддзя, а то і 18-го стагоддзя просто вось у сваім паўсядзённым жыцці. І жыццё пакрыху становіцца лепш заўжды так незаўважна, але вот не трэба хадзіць на вуліцу, ведаеш, да ветра, а вот вось можна там просто схадзіць недзе пораз. Таму а чаму мы кажам, што ўсё дрэнна ўжо? Мабыць, ўсё ўжо не дрэнна. Просто мы жадаем, што было б па-іншаму. А там уже гісторыя неяк там сама рассудзіць. Таму насалоджвайцеся тым, што ёсць сёння, калі у вас не забывайце насалоджвацца тым, што ёсць сёння, таму што мог быць па-рознаму. Так. Дзякуй, Валік. Было цікава паразмаўляць. Дзякуй тебе. Все спасылачкі, ўсё, што мы ўзгадвалі сёння, мы таксама пакладзем у апісанні гэтага падкаста. Вось, дзе тебе можна знайсці? Скажы, калі ласка, калі, можа, нехта захоча у сваю кампанію купіць Ivy, не ведаю, ці нешта такое. Так вот, спасылачка где-то будзе там і знайсці, а цалкам мяне можна знайсці ў інтэрнэце, як і большасць людзей, мне падаецца. Дзе тебе можна напісаць? LinkedIn? Самае зручнае. Можно на LinkedIn, на самой справе есть, калі взять моё прозвище. Так, то есть веб-сайт zavat.ski, где есть информация про меня. Окей, добре.